Я живу ў еўрапейскай дэмакратычнай краіне, дзе дэмакратычныя прынцыпы і свабоды з'яўляюцца неабходнай умовай кіравання на ўсіх узроўнях і паралелях улады, дзе права свабоды і мірных сходаў вызначаныя Канстытуцыяй і гарантуюцца дзяржавай, дзе паліцыянты не хаваюць сваіх твараў перад мірнымі дэманстрантамі. Менавіта такой я бачу сваю радзіму, Беларусь будучыні, вольную Беларусь. Гэта былі апошнія словы Наталлі Херше, беларускі і грамадзянкі Швейцарыі, якая сарвала балаклаву з 22гадовага Сергея Кончыка ў аліўкавай форме, які яе незаконна затрымліваў. Сёння спадарні Наталлі далі 2,5 гады калоніі. Таксама сёння роўна паўгода, як палітвязень Павел Севярынец застаецца за кратамі. Але нягледзячы на тэрор, уладам не ўдаецца зламаць супраціву. Сёння 121 дзень пратэстаў у Беларусі. Гэта студыя Белсат. З вамі Вітаў Ціўчык. Запрашаю. Прекрасный, чудесный день, когда мы опять видим объединение белорусского народа очередное. Никто не боится, все выходят. Наташа, ты наш герой. Еще раз повторяю, заставьте всех работать. У каждого должен быть перечень таких тунеядцев. Стаж работы на предприятии 24 года. Как настоящий гражданин своей страны и представитель свободолюбивого белорусского народа, я не могу смотреть на происходящий беспредел в стране в целом и на нашем предприятии в частности. Видя и понимая все происходящее, 7 декабря я не выхожу на работу и присоединяюсь к общенациональной стачке до выполнения выдвинутых требований. Живи Беларусь! Хопить бояться, пора долучаться! Хопить бояться, пора долучаться! 10 марш мудрасці ў Менску і 10 затрыманых фактычна яшчэ да ягонага пачатку. Сярод дастаўленых у ізалятар на Акрэсціна наша калега Любоў Лунёва і аператар Іван Куракевіч, якія будуць чакаць суда за кратамі. 6 сілавікоў у чорным напалі на журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам яшчэ да пачатку традыцыйнага панядзелкавага маршу. На Акрэсціна іх афармлялі разам з 8 удзельнікамі шэсця. Месцам для збору некалькіх сотняў пенсіянераў і медыкаў была плошча Якуба Коласа ў сталіцы. Прайсціся з яе шэсцем людзям перашкаджалі сілавікі і тэхніка, якія блакавалі ходнікі і дарогу. Прыпынкі грамадскага транспарту былі перакрытыя. Аднак частка пенсіянераў да плошчы Незалежнасці ўсё ж такі дайшла. Раней па панядзелках там было месца збору пенсіянераў. У апошнія некалькі разоў сілавікі, ужываючы спецсродкі, расчакалі іхную калону на часткі і не дазвалялі прайсці праспектам Незалежнасці усім разам. Ужо зараз з намі на сувязі спадарыня Людміла Паўлава, сведка сённяшніх падзеяў у сталіцы. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадарня Людміла, хацеў запытаць вось тое, што вы назіралі. Як паводзіліся сілавікі ў дачыненні да пажылых людзей? Сразу вроде как было тихо. Мы приехали туды каля 12 гадзін. Нас было человек 200-300, может, мне тяжко полечить. На площади стояли 2 трактора. Люди збирались мелкими кучками, чтобы нас не разгоняли. Але на площади было много милициантов, лухарей. У рупор нам сказали разойдись, хотя мы вместе не забирались. Потом, когда мы думали рухаться,
Мы собрались великой кучкой, але тут подъехали два икарусы, автобусы желтые. И нават 5 бусов высыпали гэтые чорные амапаўцы. Их поставили перегородить дорогу. Я боком и перешла на ту сторону як бы сама. Но у меня не было фотоаппарата, у милиции забрали фотоаппарат. Телефон. Я не могла снять. Якую девочку тягнули по земле. Не знаю, кто это был. Але яны перегородили, и это наши пенсионеры, инвалиды, по 2, по 3 человеки, кто автобусом кранаўся уже з этой площади, кто обходил разными дорогами, кто на трамвае шел, кто маршруткой, и стали як-то выходить с этой площади, чтобы не захопили их. К 2 часам мы дошли до площади Ленина. Там так само были глухары, там были милициянты, які знову рупор кричали «не сходьтеся», нават разойдитеся, и знову нас здымали кожны твар. Спадарня Людмила, а як вы ацэньваеце, што сілавікі супраць мірных людзей, пенсіянераў апранаюць гэтыя шлемы, ва ўсёй гэтай спецформе часам нават выходзяць, пераследуюць вас па цэнтры Менску з гэтыя дзесяткі бусаў, што гэта ўвогуле такое? Я не знаю, яны запугиваюць, можа, нас. Гэта так кепска себя адчуваеш, калі тебе фотографируюць прямо ў твар, и коли рухается народ, пенсионеры с палочками, кто на коляске, кто на костылях, а яны сопровождают этих людей, инвалидов, коллег, у якіх и так жыццё ўсё пераковеркано. А ці спрабавалі вы гаварыць это цяжка такое адчуванне, калі ты под слежкой под постоянной. Сегодня здзеквання такого я не бачила. И калі нас разогнали костёла, мы тихонько стали переходить на привокзальную площадь. Праз магазин в этой столице вышли на поверх, и там про студентский этот дворик, прямо вышли туда. Там было тихо, никого не было. У меня было с собой 3 плакаты. Мы расстегнули плакаты, у кого флаги были, ленты. Одна женщина поставила приемник по центру, и стали хороводы водить. Але тут проехала машина ГАИ. А за ее следом и бусы. Повыскакивали снова эти черные, давай нас разгонять. А мы старые люди, мы потихоньку по 1, по 2, по 3 стали переходить снова до костела. Там уже Багинская подъехала. Вроде расслабились, вроде там силовиков не было, ОМОНовцев. Там были только милициянты да тихары. И те снова сдымали всех. Меня затрымливали 3 раза. Я сильно боюсь, як яны здымаюць. Бо мяне на суд вызывали и забрали телефон, сережки, гроши, якія были. И суд я проходила только через этих снимков, бо я не пропускаю ни водного митинга. Ни инвалидского, ни пожилых людей мудрости, ни общих. И я у них там уже заучили мое лицо. И они вычисляют и вызывают меня на суд. Уже нават оштрафовали на 60 базовых величин. Але я их не боюсь, бо они меня ни разу не били и ни разу в тюрьму не сажали. Они меня только штрафуют. Штрафуют и фоткают. Так поэтому я старалась по зауголям ходить, чтобы не так попадаться снова. Вот это сильно бьет по карману такие гроши. Спадарня Людмила... А мне сильно жалко молодежь. Молодежь, какая покалечена в турмах сидит. Какие они побитые. И даже инвалидами и коллегами повыходят оттуль. А меня не бьют. Буду ходить до конца. Спадарня Людмила, дзякую вам за гэтае сведчанне, дзякую вам таксама за адвагу, за вашу грамадзянскую пазіцыю і тое, што вось вы гаворыце, гэты пераслед з боку маладых сілавікоў у чорным, якія бегаюць за людзьмі пажылога веку, гэта проста без каментара, як то кажуць. Аднак, нягледзячы на ўсе іхнія старанні, ўсё ж такі сёння пенсіянерам удалося так ці іначай прабіцца і на плошчу Незалежнасці, і потым у раён чыгуначнага вакзалу. Дзякую вам яшчэ раз вось за вашу пазіцыю, за ваше сведчанне. Спадарня Людмила Паўлова, сведка сённяшніх падзеяў у цэнтры Менску, дзе праходзіў марш мудрасці, была маім гаспадарства госцем.
Між тым, сёння выходзілі на марш мудрасці таксама ў Берасці. Некалькі дзясяткаў пенсіянераў развярнулі чырвона-белыя сцягі і таксама выгуквалі «Менск, мы з вамі». А ў сталіцы 2,5 гады зняволення для беларускі, якая мае таксама швейцарскі пашпарт, спадарыні Наталлі Херше. Такое пакаранне суддзя савецкага раёну Менску Сергей Шаціла агучыў жанчыне, абвінавачанай у аказанні супраціву 22-гадоваму амапаўцу. Маўляў, падрапала твар, сарвала балаклаву. За гэта мае заплаціць пакрыўджанаму 1000 рублёў. А сцяг, які мела пры сабе, суд пастанавіў знішчыць. На расправу, аднак, спадарыня Наталля прыйшла адмыслова ў чырвона-белай вопратцы. Наташа, ты наш герой. Человека, понимаете, вот есть чувство внутренней правды, и он знает, что он прав, и все. А то, что происходит вокруг, какие-то обстоятельства так складываются, значит, понимаете, человек знает, что он прав, и он не чувствует за собой вины, потому что, он ничего не нарушал, все хорошо. Вот. Поэтому она приходит с чистой совестью, вот, наверное, это скорее чистая совесть, что ты ничего не нарушил, ты приходишь, улыбаешься. Несправедливый присуд, у всех это ведают. За якобы драпіну, якобы, яка ще не доказана, давати 2,5 гады, пробачте, це не суд. Ніяких доказів нема вини, навіть той основний момент, що вона зарвала балаклаву, він не доказан у суді. Тому, звісно, надія є, що справа попаде другому судді, і може він буде криху більш уважливий. На жаль, гэта не адзіны выпадак, калі суды вось так сцяной становяцца за сілавікамі. У сталіцы на 2 гады зняволення без накіравання ў калонію асудзілі Івана Артуса за абразлівы каментар у тэлеграм-канале ў дачыненні да былога намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Барсукова. А ў горадні распачаўся суд над 55-гадовай Марынай Палікарпавай, якая укусіла супрацоўніцу АМАП Дар'ю Бандарчук. Супрацоўніца АМАП, са словаў жанчыны, сама сунула сваю руку ёй у рот, спрабуючы прыдушыць пры затрыманні. А напярэдадні падчас маршу волі сілавікі зноў без разбору затрымлівалі людзей. Праваабарончы цэнтр «Вясна» мае ў сваім спісе 330 чалавек. Сярод затрыманых была і 79-гадовая спадарыня Ларыса Соус. І ўжо зараз маю гонар запрасіць вас да размовы. Спадарня Ларыса, добры вечар. Добрый вечер. Вы нарадзіліся ў 1941 годзе, перажылі страшэнную нямецкую акупацыю, перажылі Халакост, а напярэдадні вось вас затрымоўваюць так званыя сілавікі. Вось увогуле, як яны гэта тлумачылі і як яны з вамі абыходзіліся? Ніхто. Прабачце, я буду на расійскай мове, мне так будзе лепей трохі. Так? Калі ласка. Да. Я вообще на этот марш не шла. Я хожу на марши пенсионеров. Я на них хожу. Это так. Но в этот день я шла просто гулять по своему району. Мне сделали несколько лет тому назад сложную операцию, и мне просто нужно много двигаться. И я ежедневно делаю вот такую прогулку такую по своему району. И я вышла где-то около 12, гуляла по своим улицам, сделала 1 круг, пошла на 2 круг, и возле вот новой станции метро, Ковальская Слобода, я увидела людей, остановилась, посмотреть, решила мне. Каждый человек остановится. Почему я должна проходить мимо, если вот я вижу, люди собрались, чего они собрались? И вдруг стали люди убегать, и 1 минута, секунда, наверное, просто море людей в черных одеждах, море, просто столько людей, я их не видела никогда, и с автоматами. Они бежали в арку дома, вот на углу Воронянского и Жуковского, догоняли убегающих, таких довольно молодых людей. И через какое-то время я услышала выстрелы там. А потом стали выводить людей уже из этой арки к автобусам. Нормальная реакция каждого человека. А женщины в моем возрасте, которые имеют детей, внуков,
Это нормальная реакция. Кричать, что вы делаете? Что вы делаете? Люди кричали, фашисты, вы все. Мы все это кричали. Потом я вижу, ведут человека, руки за спину ему, значит, загнали, и я решила, что это даже в наручниках. Видеть это невозможно. Каждый человек представляет сразу своего сына или внука на его месте. И я, конечно, стала кричать: заберите меня, зачем вы его берете? Вот, ну, и они вели к бусам, и дальше мы, женщины, шли за ними. Тут же, когда я сказала: берите меня, они не хотели, но их большой какой-то начальник был больше, сказал: брать. И, значит, они меня схватили и повели к этому микроавтобусу. От них очень пахло водкой. Именно вот не перегаром, а то, что они вот сразу выпили. Это было видно. В этом микроавтобусе, это было слышно, не видно. В этом микроавтобусе была женщина, которая вышла с мужем гулять. Она кричала: где мой муж, где мой муж, где мой сын? Вышла гулять и встретила там сына. И в этот момент вот выскочила эта орава, стали их всех хватать, и она стала защищать своего сына. Ну, в общем, ее с мужем. Она думала, что с мужем схватили. Она все время кричала: где мой муж? А потом, когда мы уже приехали, она обнаружила, что мужа-то не взяли, а сына 20-летнего взяли. Без разбора. Кто там был, всех хватают. Независимо. Ты там участвовал, кричал, не кричал, всех хватали. И еще был человек, который... Я это все видела своими глазами. Это, если ты видишь, это шок для человека. Пережить просто невозможно. Сидел человек, который... Руки за спиной были завязаны каким-то пластмассовым жгутом. Он все время просил: развяжите, мне неудобно. Они говорили: мы не можем, это можно только кусачиками. У него была порванная куртка и очень большой синяк, такой аж фиолетовый под глазом. Этот глаз опухал просто на глазах. Вот. Ну, нас повозили по городу, потом остановились и пересадили в другой автобус, в больший автобус. Там уже было людей значительно больше, которые они где-то еще людей насобирали. И привезли в этот Октябрьский ров. Ну, привезли всех. Мы спустились в цокольный этаж куда-то, и там мы сели, нас стали всех опрашивать, описывать каждый. Фамилию, имя, отчество, где родился, род деятельности, в общем, все. И по вот этому их опросу мы все слышали. Я поняла, там почти все люди были с высшим образованием. Там был один молодой человек, молодой врач. Ну, видно, молодой. Он челюстно-лицевой хирург. Был еще один врач. Был аспирант китайского языка. В аспирантуре в Китае учатся. В общем, все люди почти были с высшим образованием. Несколько человек было только среднее, специальное, так все либо учатся, либо уже получили образование. Ну, в общем, видно, элита страны. Нормальные, адекватные люди. Никакие не пьяницы, ничего. Один человек был выпивший, его потом привезли. Видимо, случайно. Я думаю, что просто случайно. Он увидел, наверное, как хватают людей, и мог в таком выпившем состоянии что-то мог и сказать. И вот заодно его и захватили тоже. Вот, но видно было, что он человек случайный там. Ну вот, потом видела одного мужчину в голубой куртке, потому что один ОМОНовец на него показывал. Пришел и показывал пальцем вот так. Этот и этот троих. Значит, эти должны быть как с сопротивлением, остальные не сопротивлявшиеся. Так вот, в синей куртке был человек, который был в очень плохом состоянии. То есть люди просили: вызовите врача, ему плохо. Ему дважды они говорили, в автобусе дважды ему было плохо, он терял сознание. Но там вызвали скорую очень и очень не скоро. Часа 4 он, наверное, там просидел. Еще был передо мной сидел человек, который, молодой парень, прострелили бедро, мягкая часть бедра, то есть как прострелили, выстрелили в бедро, он показал где. Я сидела за ним и видела, как все время капала кровь на пол. Капельки крови были все время. Вот. И он говорит, что еще ему возле уха вот по касательной прошло, но, слава богу, не задело. Вот.
видеть это, конечно, невозможно. Других людей я не скажу. Там еще пару человек было видно, что избитых. Остальные были не избиты. Там в милиции уже, судя по всему, никого не били. Их привезли уже избитых. Вот. Ну, меня никто не трогал. Но, видимо, мой такой возраст очень приличный. Я инвалид второй группы, они же все это переписывали. Наверное, это все-таки, это уже было бы за пределом. Ну вот, видя все это переживая, я ночь сегодня меня отпустили, я ночь не спала. И я все время думаю, как такое может быть? Как в нормальной стране, Беларуси, белорусы люди такие всегда же говорили, толерантные люди, нормальные, всегда. В общем, столько горя на эту страну, на этих людей пришлось за их историю. Они столько пережили. Неужели они еще должны переживать? Я вот вам скажу, что у меня в моей семье, в моей личной семье, я сама вот 41-го года рождения. 3 месяца мне было, когда война началась. И когда война началась, маме пришлось идти пешком в деревню со мной маленькой и с братом к сестре удирать из Минска, потому что уже была бомбежка. И там мы остались, хотя там уже были немцы. И был приказ не уничтожать, а собраться в гетто. Потом их всех уничтожили, конечно, всем евреям. А мама моя была еврейка. Так вот, ни один человек в деревне, ни один человек не предал, ничего не сказал. И это было опасно для всех людей. Вот такие белорусы, вот такие. Мой папа воевал. Папа мой под Сталинградом получил ранение. Вот мой папа, дорогой. Вот он. Он получил ранение. И несмотря на это, на то, что его семья столько пережила во время войны, столько пережила. Когда война кончилась, когда мы уже жили на Ленинградской, в Минске, наш дом достраивали пленные немцы. И мой папа их подкармливал. Я это хорошо помню, я была маленькая. Вот. Другой бы сказал бы, это фашисты. Они столько горя причинили. А он понимал, что это простые люди, эти солдаты, что они не виноваты. И все. То есть вот у белорусов есть вот такая черта, такая доброта. Вот так она... Я не знаю откуда. Мне кажется, она многим людям присуща, но белорусам особенно. И поэтому я думаю, как у нас сейчас могут быть такие люди, такие белорусы? Неужели у них есть матери, если они знают, что вот у них такие дети, которые устраивают сафари на людей, убивают, уничтожают их, калечат, и им все безнаказанно. Неужели, наверное, не может этого быть? Не может этого быть. Просто в голове это не укладывается, я не знаю. Вот. У каждого человека, у каждого был бы шок вот от того, что он видит. Вот. Так что вот такая... Поэтому не только поэтому я хожу, конечно, на эти марши пенсионеров, потому что я понимаю, что другого пути нет, только вот так мирно протестовать и ничего. Самое главное, не надо бояться, а не рассчитывать на то, что мы боимся. Вот. Эта власть держится на лжи и насилии. Вот надо это перетерпеть, надо продолжать мирно. Дзякуй вам вялікі, спадарня Ларыса, за гэтае сведчанне. Дзякуй вам таксама за вашу адвагу, за грамадзянскую пазіцыю. Тое, што вось вы гаварылі, распавядаючы пра ўчорашняе затрыманне, гэта сапраўды нагадвала нейкія хронікі акупацыі без нейкага перабольшвання. Хацеў бы вам пазычыць моцнага здароўя, каб вы трымаліся. Спадарня Ларыса Соўсь, 79-гадовая жанчына, якую напярэдадні затрымалі проста так, вось на раёне. Міліцыянты, якія бегалі ўздоўж дамоў, таксама стралялі, затрымоўвалі ўсіх людзей без разбору. Дзякуй вам вялікі за гэтае сведчанне. Міліцыянты не дачакаліся званка і затрымалі настаўніцу наўпрост на занятках. Спадарню Тацяну Брыч з Белаазёрску, што на Берасцейшчыне, асудзілі паводле народнага артыкулу 2334. Яе звальняюць за нібыта амаральныя паводзіны. Абураныя выпускнікі заступіліся за педагога і злазілі флэшмоб, каб яе падтрымаць. Давайте паглядзім.
Працягваецца пераслед цэлых пластоў беларускага грамадства, у тым ліку журналістаў. Усіх 20 супрацоўнікаў нашай Нівы выклікаюць у следчы камітэт на гэтым тыдні. Усё ў рамках справы супраць галоўнага рэдактара Ягора Марціновіча. Яго падазраюць нібыта ў паклёпе ў дачыненні да ўсё таго ж самага былога намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Барсукова за тое, што ў выданні «Наша Ніва» з'явілася інтэрв'ю з дыджэем пераменаў Уладам Сакалоўскім, які засведчыў, што менавіта Барсукоў асабіста збіваў яго ў ізалятары на Акрэсціна. Ужо зараз з намі на сувязі галоўны рэдактар «Нашай Нівы» Ягор Марціновіч. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Ягор, усіх 20 супрацоўнікаў выклікаюць у следчы камітэт, і вядома, што першыя выклікалі Наталью Лубнеўскую, якую 10 жніўня, у якую проста стралялі 10 жніўня спецназаўцы адмыслова, і крымінальнай справы дагэтуль за гэты ўчынак, за гэтае беззаконне няма, а вось супраць вас вось такія меры, такія захады ўжываюць. Так, пакуль што 10 першых супрацоўнікаў атрымалі павесткі на гэты тыдзень. Следчы камітэт працуе строга па графіку, па 2 чалавекі на дзень, у раніцы і ў абед. Вось першыя двое супрацоўнікаў сёння схадзілі. Відавочна, што ніхто з іх не можа предоставить нейкую такую інфармацыю, якую хацелі б, напэўна, атрымаць кіраўніцтва следчага камітэта, пры той, хто там аўтар матэрыяла, ніхто не ведае. Ніхто не ведае. Які сэнс выклікаць усіх 20 супрацоўнікаў па гэтай справе ў следчы камітэт? Напэўна, яны спадзяюцца адшукаць сваёе звено, хто, не ведаю, предоставіць ім нейкую інфармацыю. Але я ўпэўнены, што у нас калектыў аднадумцаў, усе разумеюць палітычны складнік гэтага працэсу. Усе разумеюць, што абвінавачваць тут патрэбна не журналістаў, а разбірацца з першапрычынамі з тым, што насамрэч адбывалася на Акрэсціна ў тыя жнівеньскія дні. Спадар Ягор, увогуле вось гэтае абвінавачанне ў паклёпе, яно некае абсурдным выглядае. Вось чалавек, у якога бралі інтэрв'ю, распавёў, што з ім адбывалася, засведчыў, і тут супраць выдання ушчыняюць справу. Гэта ж як бы прамое, проста класічнае адбіранне свабоды слова. Так, это абсалютна абсурдная сітуацыя. Па справе праходжу падазраваным пакуль што я, які ніколі ў жыцці не размаўляў з Сакалоўскім, ніколі ў жыцці не перапісваўся з ім. Я ўвогуле я не ўпэўнены, што калі буду ісці па вуліцы і там будзе ісці насустрач Сакалоўскі, я не ўпэўнены, што яго ўвогуле пазнаю. Але тым не менш, вось сілавікі ўпэўненыя, што менавіта я павінен несці адказнасць за словы Сакалоўскага пра гэтага Барсукова, памочніка Лукашэнкі па Мінску. Вось гэтыя метады пераследу журналістаў, здаецца, што яны спазніліся ў часе, таму што ў 21 стагоддзі кожны мае тэлефон, ёсць і блогі, таксама чытачы дасылаюць матэрыялы самыя. Увогуле, які сэнс пераследаваць журналістаў, нават калі ўсіх вось так прыціскаць, ўсё роўна ж 21 стагоддзя людзі ўсё роўна будуць ведаць, што адбываецца ў краіне. Тым не менш, чамусьці кіраўніцтва краіны абрала менавіта такі шлях запалохвання, шлях рэпрэсій, шлях ціску на незалежныя медыі. Спадар Ягор, ўсё ж такі, вось на што вы спадзяецеся цяпер? Ці спадзяецеся вы на нейкае сумленне следчых, на тое, што ўсё ж такі ім надакучыць вось так пераследаваць нашых калегаў? Бо, вядома, Лукашэнкам, але ўся сістэма гэта многа людзей, і яны вось так штодня пакорна выконваюць гэтыя абсалютна злачынныя загады. Прытым вось не раз зазначалася следчыя, гэта людзі, якія вучыліся там на юрыдычных факультэтах, праходзілі конкурсы, гэта людзі не нейкія там дурныя. Ўсё ж такі, як так атрымоўваецца, што яны выконваюць вось гэтыя злачынныя загады? Гэта пытанне да іх, не да мяне. Я, як і ўсе мае калегі па нашай Ніве, працягваем сумленна выконваць сваю працу. Той прысуд, які, магчыма, мне будзе вынесены, напэўна, ён у меншай ступені залежыць ад мяне, у большай ступені залежыць ад таго палітычнага рашэння, якое будзе прынята недзе наверсе. А які вось настрой цяпер пануе ў калектыве нашай Нівы? Што будзе далей рабіць выданне, калі вось такі беспрэцэдэнтны ціск на яго аказваецца? Слухайце, яшчэ з тыдзень таму, калі пра гэтыя
допыты ніхто не думаў і не чуў. Я думаю, што калегі ўвогуле не задумваліся ўжо пра тое, што там вісіць нейкая ў паветры крымінальная справа, якая можа чымсьці пагражаць. Але і цяпер, напэўна, спачатку было неяк трошкі хваляваліся людзі, але убачылі, што на допыт схадзіць можна, адтуль усе ўсё ж такі выходзяць на свабоду. Гэта не нешта неверагодна жахлівае, а тое, з чым ўсё ж такі ў Беларусі 21 стагоддзя павінен быць гатовым сутыкнуцца любы журналіст. Так што гэта такі вопыт, без якога хацелася б абысціся, але, на жаль, не кожнаму удаецца з незалежных медыяў. Дзякую вам вялікі, спадар Ягор, за гэты каментар. Нагадаю, што ўсіх супрацоўнікаў выдання нашай Нівы выклікаюць у следчы камітэт у рамках крымінальнай справы. Спадар Ягор Марціновіч, галоўны рэдактар выдання, яго падазраюць нібыта ў паклёпе супраць былога міністра ўнутраных справаў Александра Барсукова. Хаця, насамрэч, проста ў выданні наша Ніва выйшла інтэрв'ю з Уладам Сакалоўскім, дыджэем пераменаў, які гаварыў пра тое, што Барсукоў асабіста збіваў яго на Акрэсціна. Цяпер гэта называюць нібыта паклёп. Нагадаю таксама, спадарства, што нашыя калегі Касярына Андрэева, таксама Дар'я Чульцова, Ігар Ільяш, таксама журналістка Тутбай Касярына Барысевіч уся ж застаюцца за кратамі, а сёння затрымалі на маршы пенсіянераў таксама нашага аператара Івана Куракевіча і Любоў Лунёву, журналістку, якая з намі супрацоўнічае. Вось такі пераслед чыніцца проста пастаянна на журналістаў толькі за тое, што яны выконваюць сумленна, прафесійна свае абавязкі. Прымусьце іх працаваць. Александр Лукашенко даў ураду даручэнне неадкладна працаўладкаваць так званых дармаедаў. Цытата. З ягоных словаў да гэтай задачы павінны далучыцца нават міліцыянты, таму што, тут зноў цытата, дармаеды – гэта патэнцыйныя злачынцы. Дарэчы, гэта не першы раз, калі Лукашенко прымушае ўсіх працаваць. У 2017-м ён патрабаваў працаўладкаваць усіх беспрацоўных, аднак гэтага зрабіць не ўдалося, а краіну, як вынік, ахапілі масавыя пратэсты. Немедленно заняться трудоустройством безработных. С органами милиции подключите, кого вы считаете нужным. Немедленно поставить на учет всех тунеядцев, болтающихся, и заставить их работать. Повторяю, это как бы ни звучало, это непопулярно. Сегодня неработающий, шатающийся человек – это не просто протестун на улице, это будущий преступник, который подкидывает нам каждый день, каждую неделю, каждый месяц преступления. И мы тратим огромные деньги для раскрытия этих преступлений, а потом еще некоторых содержим в местах не столь отдаленных. Еще раз повторяю, заставьте всех работать. У каждого должен быть перечень таких тунеядцев, которые должны работать. І вось літаральная апошняя навіна, што Александру Лукашэнку забаранілі удзельнічаць у мерапрыемствах міжнароднага алімпійскага камітэту, у тым ліку браць удзел у алімпійскіх гульнях. А пакуль лукашэнкаўцы зневажаюць наш нацыянальны сцяг, называючы яго фашысцкім, у інтэрнэце актыўна ўзгадваюць раней невядомыя шырокай грамадскасці факты, звязаныя са сцягам чырвона-зялёным. Мікалай Гусеў, аўтар эскізу чырвона-зялёнага сцягу БССР, падчас Другой сусветнай вайны супрацоўнічаў з нацыстамі, зарабляў, малюючы партрэты нямецкіх афіцэраў і нават намаляваў вялікі партрэт Гітлера. За калабарацыю ён адседзеў у савецкім лагеры 4 гады. У сеціве аўтара чырвона-зялёнага палотнішча ўжо назвалі фашыстам. Але ці гэта абгрунтавана і пра што гавораць факты? Давайце абмяркуем з прафесійным гісторыкам Ігорам Мельнікавым. Добры вечар. Прывітанне. Спадар Ігар, на фоне, канешне, таго, што робяць лукашэнкаўцы, вось гэтыя факты з жыцця Гусева выклікалі шквал эмоцыяў у інтэрнэце, але ці сапраўды можна вось чалавека звінавачваць, што ён быў фашыстам, таму што вось маляваў партрэты Гітлера, маляваў партрэты нямецкіх афіцэраў падчас вайны, а потым і намаляваў эскіз чырвона-зялёнага сцягу на просьбу камуністаў? Трэба ўвогуле ніякім разе не паўтараць ні памылкі, якія рабіліся ў савецкі час і прадстаўнікамі дзяржаўнай ідэалогіі, калі
ты супрацоўнічаў, то ты адразу калабарант, фашыст і чалавек, які вось здзейсніў нейкае вялікае злачынства. Калі не даказаны ўдзел у нейкіх карных акцыях, то трэба разбірацца ў лёсе гэтага чалавека. Пры саветах гэта быў злачынца ўжо калі, напрыклад, беларускую мову выкладаў падчас акупацыі ў школе. Але ці гэта злачынца для сённяшняй Беларусі? Ёсць, напрыклад, факты, што гэты чалавек Гусеў хаваў у сябе савецкага вайскоўпалоннага. Ёсць іншыя моманты, але ж насамрэч жыць падчас акупацыі гэта вельмі цяжкае выпрабаванне і на вялікі жаль вельмі мала падкрэсліваецца ў сённяшняй Беларусі, што бальшавікі кінулі ўсю Беларусь вось якраз пад піту гэтых самых нацыстаў. Вялікая колькасць нашых людзей вымушана была існаваць ва ўмовах жорсткай, вельмі такой крававай нацысцкай акупацыі. І выжываць людзі павінны былі по-рознаму. Нехта ішоў у савецкія партызанскія атрады, нехта далучаўся да арміі краёвай, а нехта ішоў у паліцыю акупацыйную, супрацоўнічаў з акупантамі, але зноў-такі по-рознаму. Нехта, напрыклад, дапамагаў партызанам тым жа самым савецкім, а другія, напрыклад, удзельнічалі ў знішчэнні габрэяў у гетта. І ўсё гэта і розныя сітуацыі, якія трэба аналізаваць і ніякім разе не робіць з плеча. Но вось асабліва ў кантэксце гэтай самай сімволікі, як гэта сёння адбываецца, проста чыстая вады маніпуляцыя. Таксама вядома, што Мікалай Гусеў рабіў вось гэтыя партрэты нямецкіх афіцэраў, маляваў партрэт Гітлера, таму што такая была матывацыя, каб уратаваць сваю сям'ю. Такія таксама ёсць гістарычныя сведчанні. Між тым, усё роўна, нягледзячы на гэта, бачым, як пераследуецца нацыянальная бел-чырвона-белая сімволіка. Вось літаральна нядаўна загадчык аддзелу сацыялогіі дзяржаўнага кіравання Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Мікалай Шчокін заявіў, што час навесці, цытата, законны парадак і, па сутнасці, забараніць бел-чырвона-белы сцяг і дазволіць выкарыстанне гэтых сімвалаў толькі ў гістарычных рэканструкцыях. Вось такімі прапановамі выходзяць лукашэнкаўцы, зноў абвінавачваюць бел-чырвона-белы сцяг у тым, што ён фашыстоўскі. Пачуў я рэканструкцыі і трохі ухмыльнуўся, хоць бы ў рэканструкцыях дазволілі выкарыстоўваць. А калі сур'ёзна, то сітуацыя вельмі такая дзіўная, таму што, па-першае, бел-чырвона-белы сцяг — это банальны факт, але ён не з'явіўся ў 41-44 годах. Ён значна раней з'явіўся. Гэтая сімволіка сапраўды бярэ свой пачатак з глыбіні вякоў, стагоддзяў. Досыць важны момант тое, што нават калі б дзяржаўныя ідэолагі проста спрабавалі бы патлумачыць, гэта было больш пісьменна. Вось перыяд, напрыклад, нацысцкай акупацыі, саюз беларускай моладзі, беларуская краявая абарона. У них нават няма фактаў, каб вось непасрэдна людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі палілі вёскі, расстрэльвалі там людзей і так далей. Таму што, калі аналізаваць там тую ж уніформу тых жа паліцыянтаў, то вельмі часта проста былі нейкія белыя павязкі з надпісам «Im Dienst Deutsche Wehrmacht» ці нешта такое. Не заўсёды гэтая бела-чырвона-белая сімволіка выкарыстоўвалася, тым больш, што афіцыйна немцы не давалі дазвол яе выкарыстоўваць. Але самае галоўнае, што сёння гэты сцяг стаў сапраўдным такім сімвалам зменаў, і людзі самі звярнуліся да гісторыі, да традыцый. І калі з'явіліся вось гэтыя факты пра тое, што варта прыбраць яго з-за Другой сусветнай вайны, я заўсёды кажу, тады давайте прыбярэм расійскі трыкалор, які вісіць побач з магілай невядомага жаўнера у Александраўскім саду ў Крамлі. Сцяг калабарантаў, якія супрацоўнічалі з нацыстамі, Каменскі, Власаў, іх там Шкуро, іх там вельмі шмат, гэтых самых рускіх ці то эмігрантаў, ці то былых чырвонаармейцаў, ці то людзей, якія проста былі антыкамуністычных поглядаў. Але зараз, вось, калі ласка, Крэмль і вісіць трыкалор. Францыя, Бельгія, Харватыя, Галандыя. Пералік гэтых краін, якія сёння выкарыстоўваюць свае нацыянальныя сцягі, вельмі вялікі. І вось дзяржаўная ідэалогія взяла такі досыць неправільны накірунак проста забараніць і проста караць людзей за выкарыстанне нацыянальнай сімволікі. А прытым
як мы ведаем, вось такі супраціў ён просто будзе нараджаць яшчэ большее жаданне выкарыстаць чорна-белы сцяг, пагоню. Ну да, людзей будуць безумоўна караць, але ці гэта правільна, бо гэта ўжо, я кажу, гэта ўжо не справа, як кажа прэзідэнт Лукашенко, працістоўноў, гэта ўжо справа беларускага грамадства. Гэта вялікая колькасць людзей, якія звяртаюцца кожны дзень да гісторыка Мельнікава, да гісторыкаў беларускіх, каб ім патлумачылі, расказалі, што гэта, адкуль взялася гэтая сімволіка беларуская, мова, культура, традыцыі. Людзі самі цягнуцца зараз. Это абуджэнне, адраджэнне беларускай свядомасці. І беларускі сцяг, чорна-белы сцяг, гэта адзін з элементаў гэтага абуджэння. Зрэшты, нават сам Лукашенко, калі ён быў абраны прэзідэнтам у 94 годзе, адзін выпадак, калі яго прызналі ва ўсім свеце, калі выбары былі абсалютна сумленныя і празрыстыя, ён жа ж прысягаў тады пад чырвона-белым сцягам, таму што гэта дзяржаўны быў сцяг Рэспублікі Беларусь разам з гербам пагоня. Вось, дарэчы, у гэтым кантэксце, калі мы кажам пра стваральнікаў эскізаў розных сцягоў, Клаўдзій Дуждушэўскі, які ствараў эскіз чырвона-белага сцягу падчас Другой сусветнай вайны, уратаваў габрэйскую дзяўчынку, і вось ягоны праўнук, ён цяпер выступіў з такой заявай, ён вельмі пакрыўдзіўся на Лукашенку, кажа, як это так, што вы кажаце, што гэта сцяг фашыстаў, калі мой прадзед, які стварыў гэты сцяг, выратаваў габрэйскую дзяўчынку, і яго, дарэчы, пераследавалі таксама і саветы, і нават пераследавалі Клаўдзія Дуждушэўскага, быў ён у турме нават польскай, калі пратэставаў супраць падзелу Беларусі паміж саветамі і Польшчай. То бок, абсалютна нейкі абсурд, і вось тое, што лукашэнкаўцы звінавачваюць у фашызме нашу нацыянальную сімволіку, гэта нейкая проста абраза. Сапраўды, вот момант таго, што выкарыстоўвалася чорна-белая сімволіка ў міжваенны час на тэрыторыі заходняй Беларусі ці паўночна-ўсходніх ваяводстваў Другой Рэчы Паспалітай, гэта факт малавядомы, але вельмі распаўсюджанымі былі, напрыклад, сацыялістычная грамада беларуская, Тарашкевіч, вось іншая там беларуская віленская гімназія, члены беларускіх, вось розных беларускіх арганізацый, якія сапраўды вымушаны былі змагацца супраць польскіх улад у міжваенны час, але яны выкарыстоўвалі. Цікавы факт, гэты сцяг мог быць, напрыклад, яго стужка, вось бела-чорна-белая, на вось гэтым ураджайным гербе БССР. У 20-е гады быў план менавіта зрабіць герб серпом і молатам, зоркай. Гэта я зараз менавіта пра вось гэты герб, які вядомы у нас міжваенны час, кажу, не з мудзінскага праекта, менавіта вось той, які застаўся. І стужка павінна была быць не чырвоная, а бела-чорна-белая. І нацыянальныя беларускія камуністы якраз выступалі за гэтую бела-чырвона-белую стужку, і толькі ўжо Крэмль сам настаяў, каб сцяг быў чырвоны. І вось мала хто ведае, што ў 20-30-е гады ў БССР не было чырвона-зялёнага сцягу, што ён з'явіўся толькі ў 50-е гады. Гэты момант досыць моцны, і Другой сусветнай вайне чырвонаармейцы не ваявалі пад чырвона-зялёным сцягам. Гэта таксама досыць моцны факт. Ну а сёння вось гісторыя чорна-белага сцяга атрымала зусім новы гучанне, новыя традыцыі. Людзі самі імкнуцца, іх ніхто не натхняў, іх ніхто не казаў, вось бяры гэтую сімволіку, а не гэтую сімволіку. Яны самі вярнуліся да гэтага і самі пачалі вывучаць, глядзець, вывучаць гэтую гісторыю. І я ведаю, адкуль гэта ўсё ўзялося. У 90-е гады з'явіліся вось артыкулы савецкія, дзе пыталіся вось гэтую сімволіку ачарніць, і зараз іх зноў пытаюцца выцягнуць, але гэта ўсё штучна. І вось тое, што людзі зараз узялі гэтую сімволіку, гэта не праплачана з Польшы, гэта не нейкая там гейропа ці гэтак далей прафінансавала гэты чырвона-белы сцяг. Гэта ад душы, гэта ад сэрца ідзе. Моцна досыць. Дзякуй вялікі. Спадар Ігар Мельнікаў патлумачыў усім нам пра вось гэтыя міфы і факты датычна нацыянальнай сімволікі. Дзякуй велічэзна за гэтую размову. Між тым, новыя імёны з'яўляюцца сярод страйкоўцаў, гэтым разам нафтанаўцы. Да агульнанацыянальнага страйку далучыліся два дасведчаныя інжынеры прадпрыемства. Юрый Гашаў патлумачыў сыход у стачку эканамічнымі прэтэнзіямі да кіраўніцтва. Ігар Бутоўскі заявіў, што закон не выконваецца, а перакульваецца з ног на галаву. Я, Гашев Юрий Александрович, ведущий инженер по приемке оборудования отдела входного контроля и приемке товарно-материальных ценностей открытого акционерного общества «Нафтан». Стаж работы на предприятии более 12 лет.
Закончил Полоцкий государственный университет, образование высшее, инженер. За эти года успел поработать в 5 структурных подразделениях общества с абсолютно разной спецификой. Поэтому понимаю, что происходит на моем родном предприятии и последние месяцы в моей любимой Беларуси. За все время моей работы как на Полимере, так и на Нафтане я выступал за справедливость, за инженерно-экономические улучшения работы предприятия. Участвовал в разработке локальных правовых актов. Являясь патриотом своей страны и неравнодушным работником за судьбу своего предприятия, в августе 2020 года я обратился к генеральному директору ООО «Нафтан» с предложениями по улучшению социально-экономических факторов. Прошло уже более 3 месяцев после моего обращения к директору и личной встречи с ним. Мало того, что ни на один из моих вопросов мне не ответили, то на данный момент еще больше усилилось давление в отношении работников общества, имеющих активную гражданскую позицию. 9 ноября при полной поддержке председателя Белхимпрофсоюза Озаренко приостановлены пункты коллективного договора, на основании которых наниматель должен был согласовывать увольнение по определенным причинам работников с соответствующими профсоюзами. 3 декабря новый директор отменил распоряжение, которое обязывало всех руководителей согласовывать с профсоюзами документы по оплате труда, отпускам и не только. Тем самым наниматель получил очередной рычаг давления на работников. Руководством также умалчивается о наличии ряда производственных проблем в ООО «Нафтан», который является взрыво- и пожароопасным производством. Исходя из приведенных фактов, можно сделать вывод о том, что новому директору «Нафтан» и председателю Белхимпрофсоюза не нужны ни инженерные, ни экономические, ни социальные улучшения работы завода. Видя и понимая все происходящее, 7 декабря я не выхожу на работу и присоединяюсь к общенациональной стачке до выполнения выдвинутых требований. Живе Беларусь! Я, Бутовский Игорь Петрович, инженер группы технадзора цеха 611 завода «Полимер» ООО «Нафтан». Стаж работы на предприятии 24 года. Как настоящий гражданин своей страны и представитель свободолюбивого белорусского народа, я не могу смотреть на происходящий беспредел в стране в целом и на нашем предприятии в частности. Закон не соблюдается, а переворачивается с ног на голову. У людей нет никакой правовой защиты. Нас хотят сделать безликими и безмолвными. На предприятии работники, которые имеют свою гражданскую позицию, которая отличается от той, которую нам навязывает власть, подвергаются колоссальному давлению. Многим угрожают непродлением контрактов, лишением премий, а также профмастерства. Некоторых безосновательно увольняют, причем грубейше нарушают трудовое законодательство и коллективный договор. С приходом нового генерального директора ужесточилась дискриминация членов Белорусского независимого профсоюза. Я, как представитель технадзора, ответственно заявляю, что такая нездоровая ситуация на предприятии и психологическое давление не позволяют работникам в полной мере выполнять свои обязанности, что недопустимо на опасных производственных объектах. Поэтому 7 декабря 2020 года я присоединяюсь к общенациональной стачке. Живе Беларусь! Таксама сёння да страйку далучыўся першы работнік Гродна-Прамбуду, а таксама працаўнікі з Брэст-Энерга і Беларускалію. Спадарства, як бачым, кожны працоўны дзень з'яўляюцца новыя людзі, якія адкрыта адмаўляюцца пакорна вось так згаджацца з беззаконнем і свавольствам тых, хто ўтрымоўвае ўладу. Адно з патрабаванняў гэтага вызвалення палітвязняў. Пакуль Лукашенко кіруе, многія нашыя суайчыннікі не могуць бяспечна вярнуцца ў Беларусь, каб не папоўніць вось гэты спіс. Ужо зараз рады прывітаць у нашай студыі актывістаў анархісцкага руху Марыну Касінераву, а таксама яе мужа Вячаслава Касінерава, былога палітвязня. Добрый вечар. Прывітанне. Вось праваабаронцы налічваюць 139 палітвязняў, прытым ёсць таксама іншыя сотні крымінальных справаў. Сярод афіцыйна прызнаных палітвязняў ёсць таксама анархісты Іван Комар, Мікіта Емельянаў, Мікалай Дзядок аднядаўна. Марына, вось чаму менавіта да палітвязняў так жорстка ставяцца? Бачылі вось гэтае відэа, як здзекваліся з Мікалая Дзядка. Чаму такое стаўленне да анархістаў? Ну, тут мы бачым ужо такі калапс улады, што тут такое стаўленне не толькі да анархістаў, але да кожнага чалавека, які трапляе ў лапу сілавікоў, калі можна так сказаць. Але анархісты гэта даўнішнія ворагі сілавых структураў у Беларусі у тым ліку, таму тут нічога дзіўнага, што гэта даўнішнія як бы
даўнішняя помста сілавікоў да анархістаў. Таксама мы ж памятаем, былі затрыманы Александр Францкевіч, Акіхіра Ханада, як бы, і людзей таксама катавалі электрашокерам у засценках КДБ. Як бы, сілавікі ведуць даўно ў тэлеграм-каналах, пагражаюць вельмі моцна, тэлефануюць, пішуць заўсёды і заводзяць справы загадзя. Як калі селі Северынец, калі селі Статкевіч, тады пачалі зачыняць нават анархістаў, самых выбітных. І нават пра Мікалая Дзядка, калі мы памятаем, што яму таксама пагражалі крымінальнай справай яшчэ на пачатку прадвыбарнай кампаніі. Вячаслав, вось памятаем, што Мікалай Дзядок, ну вось усё ж такі ён рызыкнуў застацца ў Беларусі ў гэты складаны перыяд, аднак яго гэтак званыя сілавікі знайшлі і страшэнна вось так катавалі, пры тым, што Мікалай, ён дасведчаны палітвязень, ён меў ужо тэрмін, адседзеў, а тут вось відаць усё ж такі абсалютна нейкі новы этап, нейкае новае дно, новая рыса была перакрочаная ў дачыненнях да чалавека ў гэтых катаваннях. Ну, тут зразумела, як Марына справядліва сказала, што гэта помста, таму што Мікалай, як бы, як і любы анархіст у Беларусі, это даўнішні вораг улады. І то, што зараз беларусы перажываюць штодня, на жаль, мы уже перажываем дзесяцігоддзямі. То бок, ось мы сутыкаемся там штодня з катаваннем, пераследамі і так далей. А тут проста сілавікі атрымалі карт-бланш, і на мае асабістае меркаванне шматлікіх таварышаў, Мікалай ўсё ж такі як бы тактычна недаацаніў, скажем, вось ту жорсткасць улады, тот дэфолт прававы, які адбудзецца ў краіне, і все тыя як бы рызыкі, магчымасці, якія маглі потым усіх нас напаткаць. Тут я хацеў бы яшчэ дадаць, што нам важка разумець, што на дадзены момант не толькі азначаныя, скажем так, палітвязні прызнаныя з'яўляюцца ахвярамі безумоўным рэжыму. Я бы хацеў нагадаць пра партызанаў беларускіх, пра Ігора Ліневіча, пра Дубоўскага, пра Романова і Резановіча. То бок гэта таксама людзі, якія нічога кепскага не зрабілі і на самой справе рэалізавалі сваё права справядліва, якое занатавана ў міжнародным праве на права паўстання, калі адбываецца генацыд і знішчэнне, гвалтаванне людзей. Дарэчы, нагадаю, што нават у вось гэтай прэамбуле дэкларацыі правоў чалавека ўсеагульнай, якую Беларусь павінна прызнаваць, таксама прапісана, што ў скрайнім выпадку людзі, народ мае права на паўстанне за свае правы, але вось маем столькі палітвязняў. 31 000 чалавек была затрыманая, як і ўжо паўтаруся сотні людзей па крымінальных справах. Усе гэтыя людзі, найлепшая для іх дапамога, гэта ўсё ж такі найхутчэйшае вызваленне, ці ёсць яшчэ нейкія формы, якіх яны чакаюць? Я думаю, у першую чаргу гэта падтрымка безумоўна тых людзей, іх бацькоў, родзічаў, як бы прямая падтрымка лістамі. І самае лепшае гэта працягваць рабіць тое, што рабілі яны. Таму што гэтыя людзі, яны селі за свае погляды, яны селі за тое, што яны былі неабыякавымі. Як сёння атрымала прысуд жанчына Наталья Хірше, якая 2,5 гады атрымала за тое, што сарвала проста балаклаву. Але яна смела гэта ўсё вытрымала, яна не прызнала сваю віну і адправілася за гэта ў турму. І самае лепшае, што мы можам зрабіць, гэта не пакідаць, гэта так, як ёсць, і крочыць за гэтым прыкладам. Вячаслав, памятаю, што яшчэ 3 гады таму вы зрабілі такі перформанс, накінулі пятлю на шыю помніку гарадавому ў сталіцы. Это такі быў помнік татэма ад Ігора Шуневіча, былога міністра ўнутраных справаў. І вам пракурор патрабаваў 2 гады зняволення. Аднак у выніку ўсё ж такі суддзя даў 5 базавых штрафу, такі сімвалічны штраф. Уся гэтая сістэма лукашэнкаўцаў, гэта не толькі ж сам Лукашенко, не толькі вярхушка, гэтыя людзі на месцах, якія выконваюць вось так пакорна загады. Аднак у вашым выпадку суддзя вызначыў іначай і пакаранне па сутнасці прызначыў сімвалічнае, то бок могуць, калі захочуць. На жаль, я паўтаруся, што мы павінны канстатаваць той факт просты, што зараз адбыўся дэфолт. І тыя ўсе законы, па якіх мы працавалі, мы добра ведаем пра ціск грамадства на суддзяў, на так званую міліцыю. Мы добра ведаем, што гэта можа дапамагаць людзям. Дапамагала да 9 жніўня. Пасля гэтага як бы ўсе законы адмяніліся на самой справе, все абнулілася. І зараз мы маем то, што маем. Мы маем фактычную вайну, якую улада такая, ну, там, конечно, ёсць свае вырушэнні, але якая ўлада больш-менш такая згуртаваная аб'явіла народу беларускаму. Усяму. То бок гэта вайсковая хунта своеобразная. І у такім ваенным становішчы, калі Лукашенко сапраўды баіцца ўжо згубіць уладу, то па яго ж суадносна словам, ніякія законы ўжо не дзейнічаюць. І калі ў маім выпадку прызнанне палітвязням магло вырашыць лёс чалавека,
то зараз гэта просто немажліва. То бок на самой справе зараз просто, як я паўтараюся, даны карт-бланш людзям, і людзям, паколькі іх можна назваць для людзьмі, то што яны робяць. Вось, і зараз таму як бы мы маем, што якія правовыя механізмы нават не працуюць. Мы таксама вось нават знаходзячись далёк, мы спрабуем арганізоўваць людзей на падтрымку перадачамі тых, хто сядзіць, мы кансультуем у правовым полі, але мы заўсёды удакладняем, што разумееце, што хутчэй за ўсё гэта дапаможа пастолькі-пасколькі. Марына, вось літаральна хвіліна у нас застаецца, хацеў запытаць наканец, усё ж такі здаецца, што вось ужо мяжа пяройдзена, і цяпер ніколі ўжо Беларусі не будзе як раней. Тут альбо грамадства беларускае пераможа, альбо будзе свабода, альбо сапраўды будзе такое нешта падабенства канцлагеру. Гэта справядліва, гэта так. Калі беларусы, калі мы ўсе разам не здолеем гэта перамагчы, то будзе яшчэ горш. І зараз нам трэба сабраць усе свае сілы ў адно і ўсё ж такі дамагчыся перамогі дзеля ўсіх тых людзей, якія ўжо ахвяравалі сваім здароўем, сваім жыццём, як шматлікія людзі загінулі, і якія зараз ахвяруюць сваім здароўем у турмах Беларусі. Таму мы проста мусім гэта зрабіць, каб Беларусь была вольнай. Сапраўды, дзякую вам вялікі за тое, што знайшлі час, каб прыйсці сёння ў студыю. Марына і Вячаслаў Касінерава, вядомыя анархісты з Беларусі, былі маімі гаспадарства госцем. Тым часам вера ў добрую справу, салідарнасць і матывацыя, тое, што дапамагае беларусам ісці да перамогі. Актывісты аб'яднаных у супольнасці мікрараёнаў сталіцы паказваюць гісторыя змагання ў відэароліках, адзін з якіх цяпер яшчэ можна будзе паглядзець. Вось актывісты з Лебядзінага вельмі такі прыгожы ролік знялі. Мы гаспадарству гэта ўжо зараз пакажам. А сёння для вас у студыі працаваў Вітаўт Сіўчык. Абмяркоўвалі самыя важныя навіны за сёння. Гэта быў марш пенсіянераў, які спрабавалі зламаць, разагнаць, але ўсё ж такі пенсіянеры дайшлі. 121 дзень нацыянальнага супраціву сёння быў. Галоўны дармаед у Беларусі гэта Александр Лукашенко, заявіла сёння Святлана Ціхановская. У адказ на рэпліку кіраўніка, які зноў казаў пра агульная праца уладкавання тых, хто не працуе, ходзіць на пратэсты. 7 снежня распачынаем новы тыдзень разам. З вамі ў студыі Кірал Смяглікаў і пра галоўнае за панядзелак ужо ў скароце. 2,5 гады за сарваную балаклаву амапаўца. За якобы драпіну, якобы якая яшчэ не даказана. 6 пенсіянераў і новае затрыманне журналістаў Белсату. Мы бачым узмацнення рэпрэсіі, яны пачынаюць ўжывацца зусім да ўсіх груп насельніцтва. Лукашенко хоча прымусовай працай трымаць рубель. Белорусский рубль к доллару упал с начала года на, по-моему, 22%, а к евро вообще на 30%. Цягнулі за ногі па зямлі. Гэтак сёння затрымлівалі удзельнікаў маршу мудрасці.
традыцыйнага шэсця пенсіянераў па панядзелках. Таксама затрымалі нашу калегу Любоў Лунёву і аператара-фрылансера Івана Куракевіча, якія асвятлялі гэтую акцыю. Цяпер за кратамі знаходзяцца журналісты Белсату Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, Ігар Іляш і журналістка парталу Тутбай Кацярына Барысевіч. Апрача гэтага сёння судзілі затрыманых учора удзельнікаў маршу волі. Юлія Лабанова працягне тэму. Плошча Куба Коласа ў сталіцы. Гэтае месца мелася стацца адпраўной кропкай маршу пенсіянераў. Пад'езды да яе, аднак, перакрылі, грамадскі транспарт рушыў без прыпынкаў. Самую ж плошчу па перыметры ачапілі сілавікі. Чтобы больше бусов пригнали для пенсионеров. За хадою шэсця назіралі таксама журналісты. Наша калега, корэспандэнтка Белсату Любоў Лунёва і аператар-фрылансер Іван Куракевіч. Даслаць матэрыялы ў рэдакцыю яны, аднак, не здолелі. Журналістаў затрымалі 6 амапаўцаў. Асобным бусам доставили ў РАУС Советского району. Сейчас вот уже у Ивана шнурки собрались, я за ними тут. Может быть, кого-то отпустят, а какой-то мент зашел, сказал, этих не отпускать, это Белсата. Прикрыли попасть. Да суда, а гэта мінімум на 3 дні, журналістаў адправілі ў ізалятар на Акрэсціна. Гэтак жа чакаць рашэння за кратамі будуць затрыманыя сёння пенсіянеры, якія не здолелі абысці ачапленне і завяршыць марш на плошчы незалежнасці. На сталы ўзрост не зважаюць нават цяпер, калі ў турмах лютуе коронавірус. Здесь затрымліваюць до суда і судзяць потым па скайпу у большасці выпадкаў. Але для гэтага няма ніякіх звычайна прычын. Чалавека можна адпусціць пасля затрымання, выклікаць у суд позвай, напрыклад, і судзіць без гэтых дадатковых пагроз для здароўя і жыцця. Памеры штрафаў для пажылых людзей часам перавышаюць сярэднія пенсіі, караюць асобу ў сталым веку таксама арыштамі. Толькі на мінулым тыдні на 15 дзён за краты адправілі 2 сталых жанчын. Фіксавалі праваабаронцы на мірных маршах пенсіянераў і ўжыванне сілавікамі слезацечнага газу. Мы бачым узмацнення рэпрэсіі, яны пачынаюць ўжывацца зусім да ўсіх груп насельніцтва і няма ніякіх выключэнняў. Сёння судзілі і тых, каму не пашчасціла вярнуцца дадому пасля нядзельнага маршу волі. Агулам па краіне гэта як мінімум 330 асобаў. Сярод іх актор свабоднага тэатру Алексей Сапрыкін. Момант ягонага затрымання трапіў у медыа. Гэтак сябры і блізкія зразумелі, дзе шукаць зніклага Алексея. Телефон уже у человека был недоступен. Я подождал, поискал его дома, везде поискал, нигде его не нашел. Девушка его тоже дома не дождалась. Вот, потом мы нашли видео в соцсетях, как его ведут ОМОНовцы Заломанова. ОМОНовцы там в количестве, не знаю, там 10 штук ведут одного этого парня. Толькі ў сталіцы сёння адбылося больш за 120 судовых паседжанняў. Удзельнікаў мірных акцыяў пакаралі штрафамі ад 540 до 810 рублёў, а таксама арыштамі ад 10 до 25 сотняў. Юлія Лабанова, Белсат. І ў працяг тэмы судовага канвееру 2,5 гады калоніі, агульнага рэжыму і 1000 рублёў кампенсацыі за маральную шкоду. Такі прысуд вынес савецкі суд сталіцы грамадзянцы Швейцарыі Наталі Херше. Жанчыну абвінавацілі ў тым, што яна сарвала маску з сілавіка і падрапала яму твар. Падрабязней Михаил Пранович. Хоць вырак абвінаваўчы, Наталья залы суда выходзіць з высока паднятую галавою. За тое, што жанчына зняла балаклаву з міліцыянта і нібыта падрапала яму твар, суд Савецкага раёну гораду Менску пакараў яе 2,5 гадамі калоніі агульнага рэжыму. Акрамя таго, Наталью забавязалі пакрыць сілавіку маральную шкоду, ацэненую на 1000 беларускіх рублёў. Это однозначно несправедливый прысуд, усе гэта ведаюць. За якобы драпіну, якобы, яка яшчэ не доказана, даваць 2,5 гады, прабачце, гэта не суд. Мы будем падаваць апеляцыю, мы будем звяртацца спачатку ў гарадскі суд, а далей, уплоть да Вярхоўнага суда, мы будем абскарджваць гэты прыгавор, несправедлівы. Вось толькі чаму сілавікі так баяцца страціць гэтыя маскі і навошта яны ім патрэбныя? Гэтыя пытанні мы задалі мінакам, меркаванні падзяліліся. Ну, потому что их же, преследуют и пытаются им какие-то там, в ответку какие-то на них, наезжать на них там, поэтому они хотят, наверное, скрыть свое лицо, чтобы их не узнавали, наверное. Стыдно людям.
Да это уже не люди, им просто стыдно за свои поступки. Так делать нельзя, как делают они. Почему раньше они этого не делали? Потому что они не делали таких гадостей людям. А сейчас они их убивают. Я думаю, не с чего бояться. Но их уже много раз кто-то подставил, вывешивая списки, что они молодцы, они красавчики. Я думаю, все у них там потом будет хорошо. Калі па МАПу справдзілі нейкія спецаперацыі, то тады гэта патрэбна. Калі яны выступаюць супраць народу, то народ павінен ведаць сваіх герояў. А вось Наталья свайго твару паказваць не баіцца, і яго ўжо ведае ледзь не ўся Беларусь. Як кажуць сваякі жанчыны, за дзень у следчы изолятор ёй прыходзіць да некалькі дзесяткаў лістоў з усёй краіны. Яны дапамагаюць і далей верыць у перамогу. Таму Наталья усміхаецца, нават седзячы на лаве подсудных. Она писала в письме, что, папе, Гена, если я не могу повлиять на ситуацию, мне нужно ее принять. Значит, почему-то как-то мне нужно здесь быть. Вот. Поэтому, когда человек чувствует, что у него внутренне за ним, правда за ним, то, ему, в принципе, нечего бояться. Бояться, она не боится. Вот. Поэтому, наверное, такая сегодня была. Актыўную працу ў справе Хершы вядуць і швейцарскія дыпламаты. Хоць у жанчыны застаецца таксама і беларускі пашпарт, амбасадар асабіста прысутнічаў на ўсіх судовых пасяджэннях і ўжо некалькі разоў наведваў Наталью у ізалятары. Михаил Пранович, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Усіх, хто не працуе, без важнай прычыны паставіць на ўлік міліцыі, пасля чаго прыносіць працаваць, каб, цытата, не прыносіць шкоды гаспадарцы. Такі загад з вуснаў Лукашэнкі прагучаў да Ураду на адмысловай эканамічнай нарадзе. Ярослаў Сцешык працягне. Калі сёння ты беспрацоўны, то значыць пратэстун, а заўтра злачынца. І дзяржава выдасць вялізныя грошы, каб пасадзіць цябе ў турму і там утрымліваць. Такія словы Александра Лукашэнкі прагучалі сёння ў ягоным палацы на эканамічнай нарадзе. Немедленно заняться трудоустройством безработных. С органами милиции. Подключите, кого вы считаете нужным. Немедленно поставить на учет всех тунеядцев, болтающихся, и заставить их работать. Прэм'ер-міністр Роман Галоўченко заявіў, што справы ў гаспадарцы ідуць добра. Маўляў, расце эканоміка лепей, чымся ў шмат якіх еўрапейскіх краінах. Міжнародныя арганізацыі прадракалі Беларусі абвал эканомікі, але па выніках года валавы ўнутраны прадукт складзе 99%. То бок рост будзе адмоўны. Лукашенко заявіў, што ў найцяжэйшы перыяд дасягнутая задача захаваць фінансавую стабільнасць у банкаўскай сферы і на валютным рынку. Это благодаря Клауру, у нас хорошая глава Нацбанка. Какая стабильность? Стабильность это если в магазинах не дорожают продукты. Курс растет периодически, деноминация происходит. Я держу под подушкой у зелени. Заявы Лукашэнкі пра фінансавую стабільнасць галаслоўныя, бо яшчэ няма справаздачы Нацыянальнага банку, кажа эканаміст Сергей Жбанаў. А ўскосныя паказнікі зусім не аптымістычныя. Белорусский рубль к доллару упал с начала года на, по-моему, 22%, а к евро вообще на 30%. Странно при таких показателях вообще рассуждать в категориях устойчивости, стабильности. За доллары і еўра беларускія прадпрыемствы купляюць сыравіну і камплектуючыя за мяжой. Таму, як тлумачыць эканаміст, дэвальвацыя рубля абавязкова выклікае і інфляцыю, рост коштаў. Сёння ж Лукашенко загадаў стрымліваць цэны не толькі на сацыяльна значныя тавары, але і на побытавую тэхніку, ды агулам на ўсё, што можна. Сдерживание цен. Выработан надо раз и навсегда механизм этого сдерживания, должен идти по всем направлениям и параметрам. Але ручное рэгуляванне цэнаў ужо стварала дэфіцыт. Пасля выбараў 2010 года, калі рубель абваліўся ў некалькі разоў, а Нацбанк спрабаваў прызначыць курсы ўручную, прадаваць мяса і малако ў Расею і за жывую валюту было выгадней у некалькі разоў. У Беларусі тады стаялі шматгадзінныя чэргі па сацыяльна значныя тавары. Потому что обманывают. Говорят, что во всех магазинах, а в магазинах ничего нет.
З тых часоў урад навучыўся выконваць загады Лукашэнкі пра сацыяльна значныя тавары, кажа эканаміст. Не секрет, что и они вносят коррективы в те же цены свои, как рано или поздно они их поднимают. Мы это видим, потому что взять он тоже растительное масло, вот как оно мгновенно выросло практически на рубль каждая бутылка, хотя оно явно входит в перечень там. Ручное кіраванне курсам рубля і коштамі за Лукашэнкам было неаднойчы. Гэта абвальвала курс валюты і стварала чорны рынок ды чэргі да абменнікаў. А пасля дзвюх дэнамінацыяў беларускі рубель страціў 7 нулёў, то бок фактычна абваліўся ў 10 мільёнаў разоў. Александр Лукашенко усе эканамічныя праблемы спісваў на замежных і ўнутраных ворагаў. Недовольство белорусского народа нужно как фон для свержения власти в Беларуси или как минимум проведения президентских и парламентских выборов в 1999 году. Таким образом, появляется шанс свержения президента, замены власти, угодной для Западу и демократических кругов в России. Менавіта з 90-х у народзе жыве лукашэнкаўскі каламбур пра рэгуляцыю цэнаў на харчы. Узяўся за яйкі, малако прапала. Ярослаў Стешек, Белсад. Еўразвяз павінен паскорыць працу над увядзеннем трэцяга пакету санкцыяў супраць беларускага рэжыму. Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкявічус перад паседжаннем Рады міністраў у Брусэлі. Мы закранем і пытанні, звязаныя з Беларуссю. Як вядома, цяпер абмяркоўваецца трэці транш санкцыяў. Мы павінны паскорыць гэты працэс і працягнуць ціск на рэжым, які не мяняе сваіх паводзінаў і рыторыкі, і гэта вельмі засмучае. Краіны еўразвязу не прызналі афіцыйных вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне. У спісе санкцыяў цяпер 59 асобаў, сярод іх Александр Лукашенко, чальцы ЦВК, кіраўніцтва і супрацоўнікі сілавога блоку. Санкцыі прадугледжваюць забарону на ўезд на тэрыторыю еўразвязу і замарожванне актываў гэтых асобаў. Чакаецца, што новы пакет санкцыяў супраць беларускага рэжыму будзе дапрацаваны на наступным тыдні. Паводле Рады «Свабодная Еўропа» у санкцыйным спісе каля 40 чалавек. Гэта пераважна фізічныя асобы, але ёсць і юрыдычныя. Тым часам учора беларускі дзяржтэлеканал СТБ апублікаваў запісы інтэрв'ю з памочнікам Лукашэнкі, інспектарам па Гарадзенскай вобласці Юрыем Караевым. Акрамя свайго меркавання наконт пратэстаў, Караев выказаўся і пра забойства Рамана Бандарэнкі. Цытата: «Меней шуму вакол гэтага». Пры гэтым крымінальнай справы дагэтуль няма. Надзея Бельская працягне. Адзінае дастойнае рэагаванне, меней шуму вакол гэтага. Вось так бачыць сітуацыю пасля смерці Рамана Бандарэнкі памочнік Лукашэнкі па Гарадзенскай вобласці ды былы міністр унутраных справаў Юрый Караев. Між тым, раней Лукашенко казаў, што ўзяў гэтую справу на свой контроль. Не время. Потерпите немножко. На следующей неделе все расскажем. Будет очень интересно. Лукашенко інтрыгі не раскрыў, а Міністэрства ўнутраных справаў не распачало ніводнай крымінальнай справы аб забітых падчас пратэстаў беларусаў. Замест гэтага ўзяліся за журналістку Кацярыну Гардзееву і лекара Артёма Сарокіна. Афіцыйны зараз паўсюд медычнай таямніцы. Агулам паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» з пачатку пратэстаў супраць беларусаў завялі больш за 900 крымінальных справаў. Загінулых непасрэдна падчас пратэстаў прынамсі 4 асобы: Александр Тарайкоўскі, Александр Віхор, Геннадзь Шутаў, Раман Бандарэнка. Усе выпадкі міліцэйскага гвалту фіксуюцца ў адзінай кнізе рэгістрацыі злачынстваў. Все тыя асобы, якія з'яўляюцца спраўцамі, вінаватыя ў злачынствах супраць мірных беларусаў, будуць пакараны. І што пакаранне яно наступіць. Калі мы кажам пра сённяшні захад, то гэта для нас вельмі важны праект з пункту гледжання назапашвання інфармацыі аб тых злачынствах, якія былі здзейснены, аб асобах, якія датычныя да гэтых злачынствах, аб сведках, якія мелі інфармацыю пра тое, ці бачылі пра тыя злачынствы, якія адбываюцца, на жаль, у нашых гарадах Беларусі. Перш за ўсё, трэба будзе змяніць судовую сістэму, лічыць палітолог Вольга Харламова. Прыклад Украіны для нас у гэтым плане мусіць быць паказальны. Не змененая ў свой час, не прайшоўшая пераатэстацыю судовая сістэма
яна можа цалкам заваліць любыя самыя лепшыя намеры і самую лепшую працу іншых структураў і іншых органаў. Падобна, што ўлады мінусаў сістэмы не бачаць увогуле. Караеў распавёл каналу СТВ, як на трэці дзень працы ў гародні да яго падышлі невядомыя і падзякавалі яму ды ўсяму міністэрству за ўратаванне краіны. Это мой сослуживец такой же, как и я, только я с ним не служил никогда. Поэтому не надо мне. Подойдите к нему, он вам все расскажет. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» толькі на ўчорашнім маршы свабоды затрымалі больш за 300 асобаў. Надзея Бельская, Белсат. Пасля народнага трыбуналу на Менскім электратэхнічным заводзе распачалася стачка. У выніку з заводу звольнілі больш за 20 чалавек, але звольненае рашэнне не прынялі. Завадчане вырашылі судзіцца з прадпрыемствам. Пра сённяшнія суды над рабочымі распавядзе Діяна Радкевіч. Віталя Чычмарова звольнілі з Менскага электратэхнічнага заводу 2 лістапада, нібы за нанясенне прадпрыемству шкоду па меры не менш за 3 месячныя заробкі. Абсурдность в том, что я ведущий инженер, который не имеет отношения с оборудованием вообще никаким, ни станками, ничем. Нанесение ущерба подразумевает, что я должен был что-то сломать. Суд перанеслі на заўтра. Юрыст адміністрацыі не прынёс дакументаў, якія мусілі б давесці прычыну звальнення. Патлумачыў, што зламалася машына, у якой былі дакументы. Еще сказали, что тем важным документом, который, в принципе, является основанием моего увольнения, то есть это служебное расследование, которое проводилось, меня с ним не будут ознакомливать. То есть получается, что там может быть что угодно. Сёння некалькі такіх судоў адбыліся з раніцы, 2 ўвечары. Большасць рашэнняў перанеслі. Работнікі распавялі нам, што працягнуць адстойваць свае правы. У гэтым іх прыйшлі падтрымаць неабыякавыя грамадзяне. Мне интересно, как суд будет рассматривать аргументы сторон, как будет расставлять свои приоритеты, потому что завтра у меня тоже суд. Очень похоже на то, что это какое-то по политическим каким-то требованиям. Больш за месяц таму на МЭДЗ пачаўся страйк, пасля якога з прадпрыемства звольнілі 26 чалавек. 15 з іх хочуць вярнуць сабе працу праз суд. Коллектив рабочих вольных, руки ваши несут свет. Мы поддержим вас свободных. Вам от поприща привет! За сёння да нацыянальнага страйку далучыліся яшчэ 5 завадчанаў. 2 з іх Ігор Бутовскі і Юрый Гашаў з Нафтану. На предприятии работники, которые имеют свою гражданскую позицию, которая отличается от той, которую нам навязывает власть, подвергаются колоссальному давлению. Многим угрожают непродлением контрактов, лишением премий, а также профмастерства. Некоторых безосновательно увольняют. Цяпер на Нафтане страйкуюць 20 чалавек. Да таго ж сёння да страйку далучыўся першы работнік горадняпрамбуду, а таксама работнікі з Берасцеэнерга і Беларуськалію. Діяна Радкевіч, Белсат. Заахвочваю сачыць за самымі актуальнымі навінамі праз наш тэлеграм-канал. У часы блакавання сайтаў і інтэрнэту гэта пакуль самы надзейны спосаб ведаць актуальную інфармацыю. А эфір працягне праграма «Размова» пра трансфер улады і якім чынам яго зрабіць не крывавым у Беларусі. Распавядзе былы амбасадар Беларусі ў Славатчыне Ігар Ляшчэня. А ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.